Эфір Чацвёртага канала працягвае праграма «Галоўнае за тыдзень». У студыі Раман Біч, і бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць разам галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Напярэдадні ў Беларусі прайшоў рэспубліканскі суботнік. Традыцыйна ў акцыі па добраўпарадкаванні і навядзенні парадку на зямлі ўзялі ўдзел і жыхары Брэсцкай вобласці. Нашы карэспандэнты наведалі некаторыя адрасы суботніка. Пытанне сучаснага азелянення тэрыторыі Брэсцкай крэпасці яшчэ ў верасні падчас святкавання міленіуму ўзняў прэзідэнт краіны Аляксандр Лукашэнка. Акцэнт даручэння на добраўпарадкаванні плошчы цырыманіялаў. Далей быў аб'яўлены конкурс на лепшы праект, выбралі, узгаднілі і, да прыкладу, адных толькі руж ужо высадзілі 900 кустоў. З надыходам сапраўднай цеплыні змены будуць відавочнымі. Разработана концепция, и сегодня она уже утверждена на градостроительном совете со всеми заинтересованными. Проработан этот вопрос, это очень важно. Это и красиво, это и экология, чистый воздух. Вы видите, что в Брестской крепости посещало, вот в прошлом году посетило больше 500 тысяч человек. Лагічны працяг азелянення комплексу падчас суботніка. У пасадцы новай алеі ліп кіраўнік вобласці Анатоль Ліс прыняў удзел разам з іншымі прадстаўнікамі ўлады. Тэрыторыя ўсходняга форта пакуль не самая папулярная для наведвальнікаў. Зараз у 160-гадовых умацаваннях праходзяць рэстаўрацыйныя работы пад будучы музей. Эти два форта, они своего рода ключик к тому, что наша Брестская крепость бастионного типа была превращена потом в фортовую. Аб гісторыі гераічнай абароны ўсходняга форта, у тым ліку маёра Гаўрылава, будуць расказваць экспанаты васьмі музейных залаў. Рэалізоўваецца праект за сродкі саюзнай дзяржавы. На данном объекте мы уже освоили в этом году более 30% за 2 месяца, можно сказать, февраль-март месяцы. Вот, работы строительные, реставрационные уже приближаются к завершению. Мы надеемся, что где-то буквально со следующей недели, максимум через 10 дней, мы приступим к работам по созданию экспозиции уже. У планах адкрыць экспазіцыю да Дня памяці і смутку 22 чэрвеня. А вось 75 дзень Перамогі вобласць сёлета адзначыць без размаху. Праводзіць традыцыйнае шэсце ў тысячных калонах небяспечна, падкрэсліў у размове з журналістамі Анатоль Ліс. Выказаўся і наконт іншых шэсцяў, звязаных з акумулятарным заводам «Айпауэр». Уже не работает, никаких выбросов нет. Но оппозиция, значит, взяла флаг в руки и ходят, будоражат людей в том плане, что, значит, нет завода. Власть не видит. Позиция облисполкома, значит, как раз понятна и последовательна. Завод не работает, он не отменено решение, распоряжение, значит, о вводе этого завода. Не будет этот завод введен, если там будут какие-то проблемные вопросы по экологии, по технологии и так далее, и так далее. Поэтому гражданам не надо волноваться о том, что этот завод с какими-то нарушениями будет работать в городе Бресте. А я не исключаю возможность, что он может быть и перепрофилирован. Закрануў Анатоль Ліс і пытанне работы ў цэлым эканомікі рэгіёна ў перыяд пандэміі каронавірусу. У нас в стране принято решение, что все должны работать, предприятия, учреждения в обычном режиме. Они работают и у нас все, ни одно предприятие не остановлено. Некоторые ощущают проблемы с комплектующими, с реализацией продукции, но это в мере, значит, нормально, потому что ищем новые рынки сбыта и видим, что и в Европе, и в мире экономика тоже восстанавливается. А ў Брэсце аднаўлялі падчас суботніка сквер па вуліцы Папаніна. Яго добраўпарадкавалі супрацоўнікі Брэсцкага гарвыканкама. Кіраўнік горада Аляксандр Рагачук праводзіць паралелі з гарадскім садам. Некалькі гадоў таму актыўныя работы пачыналіся і там. А зараз гэта адна з любімых кропак прыцягнення гараджан. Старшыня гарвыканкама ўпэўнены, што так будзе і зараз. З'явяцца пешаходныя алеі і, магчыма, капліца. Ідэі прапрацоўваюцца. Это будет зона отдыха, что это будет красивая, облагороженная территория, где люди должны отдыхать. А название, концепция пока еще в стадии проработки. Те предложения, которые мы имеем, от банального под названием «Молодежный сквер» со всеми этими скейт-парками до сложных названий, там, интендантский, госпитальный, который имеет с собой исторический подтекст. Прыняла актыўны ўдзел у суботніку і моладзь. Актывісты БРСМ таксама працавалі на добраўпарадкаванні тэрыторыі Брэсцкай крэпасці. Помогаем, расчищаем, потому что постоянно кто-то где-то что-то не туда кинет, где-то что-то мусор выкинет. Или просто после какой-то штормового предупреждения деревья падают. валится. Кто, если не мы? Субботник – это возможность в свой выходной день выйти и облагородить свой город, свою родную землю, так сказать, город, в котором ты живешь, который ты любишь. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі распачаў праект «Беларусь памятае, ніхто не забыты, нішто не забыта». Ён накіраваны на добраўпарадкаванне тэрыторый помнікаў і брацкіх магіл. Акцыя прайшла па ўсёй вобласці. Так, моладзь Бярозаўскага раёна добраўпарадкавала воінскае пахаванне ў вёсцы Шылін. Тут спачываюць воіны, якія загінулі ў баях за вызваленне раёна. Працоўны дэсант работнікаў Баранавіцкага райвыканкама высадзіўся ў вёсцы Застарынне. Яе трагедыю ведае і памятае амаль кожны жыхар раёна. 78 гадоў таму, 2 мая 1943, менавіта на гэтым прыгорку падчас бою загінулі тры дзясяткі партызан. Фашысты знішчылі і ўсю вёску, спаліўшы зажыва 382 яе жыхара. Супрацоўнікі райвыканкама добраўпарадкавалі сам помнік, высадзілі кустарнікі, расчысцілі ад галля і хмызняку навакольную тэрыторыю. Если сказать в общем, субботник и благоустройство Барановского района продолжается в течение месяца. Сегодня как бы завершающий аккорд. За этот период высажено более 610 деревьев, 350 кустарников. Высажены две аллеи, посвященные 75-летию победы советского народа в Великой Отечественной войне. Усяго ў Брэсцкай вобласці ў працоўнай акцыі ўзялі ўдзел 205 тысяч чалавек. Рэгіён плануе пералічыць у фонд суботніка больш за мільён рублёў. Ацяпляльны сезон у Брэсцкай вобласці яшчэ не завершаны. Аднак сярэднясутачная тэмпература вышэй за 9 градусаў на працягу 3 дзён — падстава да хуткага заканчэння цеплазабеспячэння ў дамы рэгіёна. Вынікі ацяпляльнага сезону і планы на бягучы абмеркавалі днямі на чарговым пасяджэнні Брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта. Зіма ў вобласці выдалася па-сапраўднаму цёплай, як мінімум каляндарная. Калі халадоў ужо і не чакалі, яны ўдарылі. Самымі халоднымі выдаліся сакавік і красавік. Аднак з гэтай прыроднай нечаканасцю службы, якія адказваюць за забеспячэнне цяплом, справіліся. Адзначыў першы намеснік старшыні Брэсцкага аблвыканкама Валерый Рабкавец. Рыхтаваліся загадзя. Да прыкладу, замянілі звыш 98 кіламетраў цеплавых сетак. Увогуле, нягледзячы на перамены надвор'я, паказчыкі станоўчыя. Фактические тепловые потери в сетях организаций ЖКХ по итогам 2019 года составили 10,2%, при задании не выше 11. При этом планку 11% не превысило ни одно предприятие. Праўда, не абышлося ў гэты ацяпляльны сезон і без аварыйных сітуацый. Усяго ў вобласці ў сетках ацяплення іх адбылося 10. Праводзіліся маніторынгі, правяралі, як аснашчаюць жылыя дамы аўтаматычнымі сістэмамі рэгулявання цяпла. Такіх сістэм абследавана 2977, выяўлена няспраўнасць 57 рэгулятараў. А гэта менш за 2% ад агульнай колькасці. А вось фактаў неналежнага захоўвання мясцовых паліўных рэсурсаў не адзначана, як і выпадкаў вытворчага траўматызму на кацельных. Дарэчы, долю мясцовых відаў паліва ў арганізацыях ЖКГ вобласці ў гэтым годзе плануюць давесці да 38%. На мясцовых відах паліва будуць працаваць і тры кацельны, якія ўвядуць у эксплуатацыю да канца 2020-го. Яны размесцяцца ў пасёлках Рэчыца і Давыд-Гарадок Столінскага раёна і ў аграгарадку Дывін Кобрынскага. Яшчэ адно пытанне на парадку дня пасяджэння — навядзенне парадку на зямлі, у прыватнасці ў Драгічынскім і Лунінецкім раёнах. Там выяўлены шэраг парушэнняў. Сярод асноўных — несанкцыянаваныя звалкі з адходамі. Яны ёсць, а значыць, кантроль недастатковы. Проблемы, которые возникают, должны быть под контролем. Есть санстанция, есть экологи, есть председатели сельских советов, есть руководители. И тем более в этом году посевная растянута. Можно технику использовать для наведения порядка. Таксама ўздымалі праблемныя пытанні пустуючых тэрыторый і ўвогуле добраўпарадкавання сельскіх населеных пунктаў. Уладзіслаў Бондар, Людміла Салзна, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней пра мінулы ацяпляльны сезон і планы па падрыхтоўцы да наступнага абмяркуем з начальнікам аддзела кацельнай гаспадаркі і энергетыкі абласнога ўпраўлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Сергеем Ананьевым. Здравствуйте, Сергей Алексеевич. Добрый день. Вот минувший отопительный сезон был довольно-таки необычный именно в плане температурном и погодном. Зимы, можно сказать, что практически-то и не было. Как это отразилось на работе ответственных служб и в целом на финансовых показателях? Да, действительно, если брать статистику, то средняя температура отопительного сезона по Брестской области составляет плюс 0,2 градуса. Этот отопительный сезон, который уже вот на исходе, отличается в сторону увеличения температуры. Практически на 2-2,5 градуса в зависимости от регионов было теплее. И, соответственно, это, конечно же, сказалось и на финансовых результатах работы предприятия, и на в целом отпуске тепловой энергии. Только Только в первом квартале отпуск тепловой энергии от наших котельных снизился где-то порядка на 70 тысяч гигакалорий. То есть это очень существенная величина, это составляет порядка там 7-8%. Ну, а с точки зрения стабильности работы, ну, действительно, чем выше температура, тем как бы, ну, спокойнее, скажем так. Хотя мы готовы к любым сюрпризам природы. Есть у нас и аварийные бригады, есть и необходимая техника, запас материалов, есть обученные специалисты. Но, тем не менее, в этом сезоне все это, ну, проще говоря, мало пригодилось. А с экономикой, да, конечно, здесь... Получилось что-то и сэкономить, я так понимаю, затратить, да, ну, то есть сэкономить на отопление. Затраты все равно же они остались практически, вот, ну, за исключением топлива, скажем, остальные затраты остались, персонал работал, выполнял свои должностные обязанности, отпускали теплокотельные, но в связи с тем, что было более теплые погодные условия, соответственно, вот, на 70 тысяч отпуск снизился. Если разбирать структуру энергетических и топливных затрат на отопление, то много ли приходится на альтернативные источники энергии в нашей области, много ли приходится на газ и электроэнергию? Как эта структура выглядит? Ну, в нашей системе электроэнергии это, скажем, новинка. У нас всего лишь одна котельная работает в Жабенковском районе. Ну, там небольшая, очень небольшая котельная. А в основном это природный газ, который сегодня составляет порядка 64%. И 36% это местные виды топлива. Это торфобрикеты и все виды древесного щепа, дрова в чистом виде, там опилки, ну, все возможные отходы. То есть пока вот по итогам года мы закончили с показателем 36% доли местных видов. Планы у нас в этом направлении достаточно большие. В ближайшие 2-3 года планируем довести долю местных видов до 45%. То есть будет еще увеличение и строительство новых котельных на местных видах да, топлива. И строительство новых, и перевод существующих котельных. Все это вместе. Если говорить все-таки про отопление электроэнергии именно, по-моему, в прошлом году было сдано несколько экспериментальных домов многоквартирных, которые отапливались с помощью электричества. Вот сегодня, допустим, говорить об эффективности данных проектов можно или нет пока? Ну, вот, к сожалению, я не очень компетентен в данном вопросе, потому что эти дома не находятся в нашем обслуживании. Я знаю, что это где-то в городе Барановиче, по-моему, и еще в каком-то областном центре республики. Ну, вот не могу сказать. С точки зрения котельных, электрокотельных, да, вот там такая ситуация. То есть для нас существует два тарифа. Один тариф дневной, он достаточно весомый, получается порядка там 17 копеек за киловатт-час, и второй тариф ночной, он там, ну, 6,5, по-моему, копеек за киловатт-час. Вот если наша котельная работает только ночью, и обеспечивает, аккумулирует тепло, ну, в специальных баках для того, чтобы котлы днем проставили, а тепло разбиралось из бака. Тогда, да, тогда это выгода относительно природного газа, скажем так. Но если мы попадаем в дневной тариф, то сразу по экономике все это... Выгоднее гораздо тогда получается, да, природным газом. Газе, да. Угу, понятно. Что касается планов по отключению горячего водоснабжения, наверняка многих вопросов этот интересует жителей, не только Бреста. Есть ли уже график утвержденный и почему, как правило, отключают вот именно на неделю? И насколько вообще в целом необходимы эти отключения? Отключение горячей воды, они связаны с гидравлическим испытанием тепловых сетей. Всегда мы проводили это при завершении отопительного сезона. Вот буквально сегодня дали команду останавливаться, там произвели необходимое отключение и сразу же проводим гидравлическое испытание. Пока еще как бы оборудование задействовано, пока как бы специалисты не распущены, там сезонное, выявляются узкие места. Это, то есть это... повышенным давлением испытывают трубопроводы. Повышенным давлением, если возникает аварийная ситуация, они отмечаются, устраняются, соответственно, какие-то там ремонтные работы проводятся. То есть вот в этом и необходимость всего этого. Да? То есть именно тогда, когда из крана, можно сказать, идет вместо горячей воды холодная, можно говорить, что... Просто мы останавливаем в целом котельную для испытаний сетей, и, соответственно, нет уже, ну, отопление отключено, ну и, соответственно, временное вот какое-то отключение по горячей воде. В этом году Вообще-то графики были, конечно, сформированы у нас там и на апрель, начало мая, но в связи с сегодняшней там санитарно-эпидемиологической обстановкой мы отодвинули проведение данных видов испытаний, ну, пока предварительно на июнь месяц. То есть в апреле и мае отключений, связанных с испытанием оборудования, не будет. Что касается планов по подготовке к предстоящему отопительному сезону, вот какие первоочередные задачи сегодня стоят перед работниками жилищно-коммунального хозяйства? Мы ежегодно формируем так называемую рабочую программу, ее утверждаем постановлением коллегии. Коллегия наша по данному вопросу управления ЖКХ была буквально там пару дней назад. Кроме того, данный вопрос был рассмотрен на заседании Брестского облсполкома. В принципе, оценка дана нормальная, положительная. Ну и утверждена вот наша рабочая программа. И то, что предстоит сделать из масштабного, такого масштабного, значимого, это замена 92 километров тепловых сетей по Брестской области, капремонт 10 котлов, замена на новые 12, до 12 котлов, плюс подготовить надо вот 602 котельные, как я говорил, 5300 жилых домов с централизованным теплоснабжением, которые вот находятся в нашем обслуживании, выполнить также перекладку 35 километров водопроводных сетей, ну и, по-моему, около там 17 километров канализационных коллекторов. Ну, это вот основной объем работы. Да, и это достаточно большой объем работы. Плюс ко всему, вот мы говорили с вами про долю МВТ, то есть данный вид топлива надо заготавливать. То есть если газ у нас там открыл краник, и он есть, да, этот вид топлива надо заготавливать. У нас в планах на 1 октября заготовка на складах котельных порядка 205 тысяч кубических метров древесного топлива и где-то порядка 6 тысяч тонн торфобрикетов. Это надо нормально складировать, это надо по возможности накрыть от воздействия атмосферных осадков, ну и, соответственно, как бы... Работа будет в этом направлении вестись. Да, в этом направлении будет вестись. Что ж, спасибо вам за беседу, удачи, успехов в работе и не только. Спасибо большое. Нагадаю, вынікі мінулага ацяпляльнага сезона і планы па падрыхтоўцы да наступнага абмяркоўвалі з начальнікам аддзела кацельнай гаспадаркі і энергетыкі абласнога ўпраўлення жыллёва-камунальнай гаспадаркі Сергеем Ананьевым. Актыўнымі тэмпамі ў вобласці ідуць вясновыя сельскагаспадарчыя работы. У рэгіёне ўжо завершаны сеў ранніх яравых, прыступілі да сяўбы кукурузы і пасадкі бульбы. Штодзень аграрыі гаспадаркі «За мір» Брэсцкага раёна працуюць актыўнымі тэмпамі. Важна паспець у тэрмін. На гэтым полі плануецца пасеяць 43 гектара кукурузы. Усяго ў гаспадарцы пад гэтую культуру адведзена 450 гектараў. А гэта звыш 60% усяго яравога севу. У гаспадарцы жартуюць, нездарма калісьці кукурузы называлі царыцай палёў. Культура важная і значная, як асноўны кампанент рацыёну буйной рагатай жывёлы. У мінулым годзе ў гаспадарцы нарыхтавалі звыш 13 тонн сіласа. Достойно мы вышли. Второй год у нас есть возможность переходящих кормов, полуторагодичный запас. И второй год мы продаем кукурузный силос, запас для себя мы обеспечены под 100% потребность. Завершыць сяўбу кукурузы ў гаспадаркі плануюць у першай дэкадзе мая. Таксама тут прыступілі да пасадкі бульбы, як у адкрытым акцыянерным таварыстве «Маладая гвардыя», дзе гэтая работа ідзе ўжо амаль тыдзень. Сегодня самые оптимальные сроки для посадки картофеля. Земля прогрета, она теплая, солнцем нагревается почва. Я считаю, что при определенных условиях, которые мы смогли создать, это правильная посадка, верная раскладка и картофеля, самого посадочного материала, и создание гребня способствует оптимальному прорастанию ростков и в итоге дружным всходам. Нягледзячы на тое, што бульба культура са шматвекавой гісторыяй, да яе вырошчвання падыход навуковы, укараняюць новыя методыкі, новыя гатункі. Вар'іруецца і колькасць апрацовак, падкормак, глыбіня і норма пасадкі. Якасць праведзеных работ пад пільным наглядам брыгадзіра Марыны Канюшык. Каждое утро мы проверяем раскладочку, то есть правильно ли соответствует плотность посадки поставленной задачи. Садим мы картофель на продовольственные цели, то есть 52-54 тысячи клубней на гектар. Бульбу ў нашай краіне даўно і з любоўю клічуць другім хлебам. У нашым рэгіёне пад гэтую культуру сёлета плануецца адвесці амаль 5 тысяч гектараў. Ужо пасаджана звыш паловы плошчаў. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест». Два новых аб'екта ачышчальных збудаванняў Брэста уведзены ў эксплуатацыю. На гэтым тыдні іх ацаніў старшыня Брэсцкага гарвыканкама Аляксандр Рагачук. Рэалізацыя міжнароднага інвестыцыйнага праекта па мадэрнізацыі ачышчальных збудаванняў Брэста пачалася яшчэ ў 2017 годзе. Дасягненне паказчыкаў ачысткі сцёкавых вод агульнаеўрапейскіх экалагічных стандартаў не адзіная яго мэта. Асаблівая ўвага надаецца зніжэнню непрыемнага паху на тэрыторыі горада. Наши очистные уникальны с тем, что находятся недалеко от города, и акцент по устранению запахов сделан только у нас в городе Бресте. И из 11 миллионов евро 1 миллион евро был потрачен именно на это направление. Мадэрнізавалі сістэму ў чатыры этапы, падчас якіх з'явіліся новы аэратэнк, два другасных адстойніка, новыя будынкі па механічнай ачыстцы, прыёмныя камеры, рашоткі, пескалоўкі. Прасцей кажучы, удасканаліўся ўвесь тэхналагічны ланцуг. У адным з галоўных этапаў праекта, які рэалізаваўся ў мінулым годзе, былі ўзведзены купалы над первічнымі адстойнікамі, што значна знізіла непрыемны пах. А ўжо зараз тут запрацавалі дзве ўстаноўкі па ачыстцы паветра з выкарыстаннем навейшых нямецкіх тэхналогій. Сейчас две новые технологии по очистке воздуха очищают неприятный запах от куполов, от первичных отстойников, а также от здания механической очистки. Загрязненный воздух из-под куполов первичных отстойников поступает на установки по очистке воздуха. Там, где с помощью химических реагентов он обеззараживается. И после этих установок поступает на биофильтр, там, где проходит вторая ступень очистки. И чистый воздух поступает в атмосферу. У выніку ўсяго комплекса мерапрыемстваў паветра стане чысцей на 98%. Трэба адзначыць, на дадзены момант у Брэсце самае сучаснае ачышчальнае збудаванне ва ўсёй краіне. Анастасія Кудзіч, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст». Старшыня Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі Міхаіл Орда на гэтым тыдні з рабочай паездкай пабываў у Брэсцкай вобласці. Лідар нацыянальнага прафцэнтра наведаў адкрытае акцыянернае таварыства «Брэсцкі электралямпавы завод». Открытое акционерное товариство «Брестский электролямповый завод» – одно з проблемных прадпрыемстваў. З 2018 года аб'ёмы вытворчасці тут знізіліся больш чым у тры разы. Удвая скарацілася і колькасць працаўнікоў. Зараз на электралямпавым заводзе праводзяць асноўныя антыкрызісныя мерапрыемствы. На мадэрнізацыю прадпрыемства толькі ў мінулым годзе было выдаткавана больш за 4 мільёны рублёў. Сродкі пайшлі на серыйны выпуск новай прадукцыі, мадэрнізацыю памяшканняў, а таксама дазволілі знізіць пазыкавую нагрузку і сабекошт камплектуючых. За короткий срок нам удалось сбалансировать экономику предприятия, оптимизировать затраты, убрать, оптимизировать лишние руководящие кадры, скажем так, оптимизировать какие-то процессы производственные, логистические, передать часть процессов на аутсорсинг. Старшыня Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі ўжо наведаў Брэсцкі электралямпавы завод напрыканцы студзеня. За гэты час на прадпрыемстве адбыліся станоўчыя змены. Мы подключились к решению проблем этого завода. Наши предложения были поддержаны президентом нашей страны. И сегодня, если говорить конкретно, то сегодня пересматриваются таможни и штрафные санкции, которые были наложены на предприятие, рефинансированы практически все кредиторские задолженности. И это дало возможность предприятию, что говорится, задышать. Сегодня самое важное, что заработные платы выплачиваются вовремя, идет рост заработной платы, но надо еще сделать очень много. Зараз Федэрацыя прафсаюзаў дапамагае і іншым прадпрыемствам, якія апынуліся ў складанай эканамічнай сітуацыі. Створаны касы ўзаемадапамогі. З рэспубліканскага прафсаюзнага страхавога фонду ажыццяўляюцца выплаты медыцынскім работнікам, якія захварэлі на каронавірус. Таксама прафсаюзныя арганізацыі дастаўляюць у медустановы неабходныя рэчы для аказання дапамогі пацыентам. Так, Федэрацыя прафсаюзаў сёння перадала для Брэсцкай абласной бальніцы ахоўныя камбінезоны для медработнікаў. Нельзя сказать, что у нас там чего-то уж критически не хватает, но когда оказывается помощь, тем более в такое сложное время, и мы только можем сказать громадное спасибо. И должен вам сказать, что очень радует то, что это не первая помощь, которую нам оказывают. Такая ж гуманітарная дапамога адпраўлена ва ўсе абласныя цэнтры краіны. Медыцынскіх работнікаў, якія ў гэтыя дні знаходзяцца на перадавой барацьбы з каронавірусам, падтрымліваюць многія прадпрыемствы і установы, грамадскія арганізацыі і проста неабыякавыя грамадзяне. Праца ў медыкаў зараз сапраўды даволі напружаная. Як у гэтай неспрыяльнай эпідэміялагічнай сітуацыі наладжана работа супрацоўнікаў Брэсцкай станцыі хуткай меддапамогі, высвятляла Ганна Буйкевіч. Пакуль Ганне Кайгародавай не даводзілася працаваць з пацыентамі, якія хворыя на COVID-19 ці з'яўляюцца кантактамі першых узроўняў. Але яна гатова выехаць на такі выклік у любую хвіліну. Асабліва, калі навыкі апранання ў спецыяльнае адзенне адпрацаваны. Морально готовы, потому что выбора нет. Мы знали, куда шли, в какую профессию. И это не то, что мы шли, думали, что всю свою карьеру. Время все работы будет протекать спокойно и тихо. Зараз кожны працоўны дзень медыкаў хутка пачынаецца з інструктажу, як правільна апранаць і, што не менш важна, як здымаць супрацьчумны камбінезон пасля кантакту з хворым. Усё дзеля таго, каб выпрацаваць гэтыя ўменні да аўтаматычных. Наогул апошнія 2 месяцы назіраецца змяншэнне колькасці выклікаў да 300 у суткі. Хаця, здавалася, павінна быць больш, сусветная пандэмія. Але павялічылася колькасць званкоў. Возможно, люди боятся, что мы им привезем эту заразу. Говорю, как есть на самом деле. Но в принципе, по большому счету, этого быть не может однозначно. Люди защищены, люди знают, что нужно делать, как одеваться, как защищать себя, как не разнести эту инфекцию домой. Очень много звонков поступает по поводу температур, по поводу кашля, по поводу боли в груди. Вот. Поэтому мы с ними работаем. Штодзённа на выездах задзейнічана 120 медыкаў. У гэтыя дні іх імкнуцца падтрымаць многія маральна і матэрыяльна. Чарговая дапамога, маскі і сродкі індывідуальнай абароны ад прыватнай аптэчнай сеткі швейнай фірмы Брэста. Так как врачи на сегодняшний день находятся на передовой, вот, а мы за здоровых людей, за здоровый город, за здоровую страну. Также, может быть, это как-то послужит примером для того, чтобы другие организации, которые имеют хоть какую-то возможность, также помогали нашим врачам и нашей стране. Арганізацый як дзяржаўных, так і прыватных, якія займаюцца такой дабрачыннай справай, ужо нямала. І з кожным днём іх становіцца ўсё больш. Самі ж медыкі адзначаюць, прыемна, што на гэтай вайне яны не адны. Ганна Буйкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Новы профіль у час пандэміі атрымалі некаторыя медыцынскія ўстановы рэгіёна. Сярод іх і Брэсцкі абласны скурна-венералагічны дыспансер, дзе пачалі рабіць аналізы на COVID-19. А вось у абласной станцыі пералівання крыві чакаюць ужо перахварэлых каронавірусам для забору плазмы крыві. Аднак донарамі могуць быць не ўсе, хто перамог хваробу. Тры стацыянарных аддзялення на 160 месцаў. Паліклініка здольная прымаць у дзень да 400 чалавек і тры лабараторыі. Наплыў наведвальнікаў — стандартны рэжым працы Брэсцкага абласнога скурна-венералагічнага дыспансера. Праўда, так было да каранавіруса і да перапрафілявання. Сёння калідоры дыспансера амаль пустыя. Як адзначаюць самі медыкі, колькасць наведвальнікаў скарацілася, пачынаючы з 18 красавіка. Тады установу аховы здароўя афіцыйна перапрафілявалі. Адны баяцца, іншыя не разумеюць. Дык што на самой справе азначае адкрыццё гэтага новага профілю? Дакладна не тое, што пацыентаў без каронавірусу перасталі прымаць. Змены закранулі толькі адну лабараторыю, бактэрыялагічную, у якой з 240 чалавек медперсаналу працуюць 20. І самі заборы матэрыялаў у патэнцыйных захварэлых тут не праводзяць. К нам поступает биологический материал уже с учреждений здравоохранения. Мы уже занимаемся сугубо диагностикой. На сёння за ўвесь перыяд у перапрафіляванай лабараторыі дыспансера абследаваны 786 тэстаў з Брэста і раёна. Таксама закранулі змены і стацыянар. Стационарный корпус в настоящее время у нас перепрофилирован на как изолятор контактов первого уровня обслуживания, а поликлиника у нас работает, осуществляет прием по неотложным состояниям. А вось у абласным цэнтры пералівання крыві чакаюць тых, хто каронавірусам ужо перахварэў і зараз сваёй крывёю, а дакладней плазмай, можа дапамагчы вылечыцца іншым. Данная плазма является компонентом крови, который содержит антитела для борьбы с данной инфекцией. Данную плазму мы имеем возможность заготавливать высокотехнологичными методами заготовки, в этот же день выдавать ее в лечебное учреждение. Донором такой плазмы может стать человек, который переболел COVID-19 и с момента полного лабораторного и клинического выздоровления прошло не менее 15 суток. Обязательно определяется титр накануне получения этой плазмы, титр антител. Удар каронавірусу Брэсцкая вобласць прыняла адносна нядаўна, таму і донараў пакуль няма. Сярод патрабаванняў і стандартныя: узрост ад 18 до 60 гадоў і адсутнасць хранічных захворванняў. Уладзіслаў Бондар, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Ужо тыдзень, як у школах і гімназіях распачалася апошняя чвэрць. Але вярнуліся за парты толькі каля 40% хлопчыкаў і дзяўчынак, астатнія навучаюцца дыстанцыйна. Наведваць ці не школу ў неспрыяльную эпідсітуацыю – выбар за бацькамі вучняў. Але адукацыйны працэс застаецца няспынным. Чацвёртая чвэрць пачалася. По разным регионам различный процент посещаемости от 35 до 60. Особенностью этого периода является организация работы детей в условиях самообразования. Сегодня учреждениями образования, нашими научно-методическими службами разработаны подходы и модели к организации этой работы. У восьмым класе школы нумар 13 Брэста урок матэматыкі, за электроннымі партамі 18 вучняў. Відэаканферэнцыя ідзе, дзякуючы інтэрнэт-трансляцыі. Можна онлайн-рэжыме рашыць задачу ці выклікаць вучняў да віртуальнай дошкі. Все учителя оставили задание на вкладке «Удаленное обучение», поэтому ребята могут решать. Оставили им инструкции, наши почтовые ящики, куда ребята отсылают выполненные свои задания. Опять же, на почту они могут нам прислать, какие вопросы их интересуют. Для тых, хто наведвае школу, таксама ёсць новаўвядзенні. Кожны клас цяпер знаходзіцца толькі ў сваім кабінеце. Выкарыстоўваюцца мадэлі так званага шахматнага размяшчэння вучняў. Для настаўнікаў нязменны аксесуар на занятках – маска, у адрозненне ад вучняў, якія самі вырашаюць, насіць ці не. Пачасціліся і дэзінфекцыя кабінетаў і калідораў, абмежаванае наведванне школ бацькамі. Усё, каб было бяспечна. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Ужо зусім хутка Беларусь адзначыць 75-ю гадавіну вялікай перамогі. На працягу некалькіх месяцаў удзельнікі міжнароднай патрыятычнай акцыі «У славу агульнай перамогі» збіралі ў спецыяльныя капсулы зямлю з месцаў памяці герояў і ахвяр вялікай айчыннай. Перадача апошняй адбылася на гэтым тыдні ў Брэсцкай крэпасці. Военнослужащий 38-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгады Андрэй Карганаў сёння выконвае адказную місію. У яго руках адна з 19 капсул, у якіх сабрана зямля з месцаў памяці герояў і ахвяр Вялікай айчыннай вайны. У Андрэя капсула з яго малай радзімы – Баранавічаў. Истинное осознание вообще своего воинского долга, истинное чувство патриотизма, оно и приходит именно в такие моменты. Моменты, когда ты прикасаешься к истории, моменты, когда ты наиболее полно и глубоко понимаешь, что происходило и ради чего вообще мы защищаем свою страну, ради чего мы сохраняем тот мир, который когда-то добыли наши предки очень высокой ценой. Апошнім пунктам збора зямлі з месцаў пахаванняў і памяці ахвяр і герояў Вялікай айчыннай вайны стаў Брэст. Зямля з 24 аб'ектаў пахаванняў, могілак, братэрскіх магіл, месцаў ушанавання ахвяраў гета і, безумоўна, з Брэсцкай крэпасці. Усё сабрана ў адну капсулу, якая разам з астатнімі з іншых куткоў вобласці урачыста перанесена ў храм свяціцеля Мікалая Цудатворцы ў крэпасці для далейшай перадачы ў сталіцу. Я думаю, что это мероприятие как раз из разряда тех мер, которые не позволят этой исторической памяти умереть. Да, ветераны уходят, их в Бресте уже осталось не так много, поэтому данное мероприятие, оно соответствует будущим нашим памяти, будущему, и что и через 100 лет, и через другие исторические периоды вот эта память не умрет. Плануецца, што заключны этап акцыі ў славу агульнай перамогі адбудзецца напярэдадні свята 8 мая ў Мінску. Каля 150 капсул з усёй Беларусі і краін замежжа будуць закладзены ў крыпце храма помніка ў гонар усіх святых. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вось такім выдаўся гэты тыдзень на Брэшчыне. Чакаем добрых навін ад наступнага. На гэтым усё. Да сустрэчы праз тыдзень.